Вітаю, з вами Белконтент, Віталь, і сёння мы з вами будем ставіць ось такую рамку. Ну, лічыце, для M5 сэнсу ў тэмпературных нейкіх рэжымах у ёй няма, таму што такія рамкі вельмі добра падыходзілі да інтэлаўскіх сокетаў, таму што там адбываўся выгін да 1700 сокету. З-за таго, што адбываўся выгін, была праблема з тым, што тэмпература была значна большая, і можна на ўстаноўцы такой рамкі выйграць каля 7 градусаў Цельсія, а ў некаторых выпадках яшчэ і больш. У выпадках з AMD гэта нічога страшнага, таму што сокет сам меншы, ён не выгінаецца, тэмпературу гэта рамка не дасць, але яна дасць вельмі прыемны момант, што не будзе падаць унутр тэрмапаста. І гэта яе галоўны плюс этой рамкі. Ну і выглядаць будзе знешне крышачку прыгажэй. Таму калі ў каго 1700 сокет і у яго няма такой штукенцы, то можна ў прынцыпе усталяваць і гэта зэканоміць вам градусаў. Ну, у розных выпадках па-рознаму, але ўсё ж я раю гэта зрабіць абавязкова. За AMD гэта па жаданню можна абсалютна не рабіць, нічога вы з гэтым не згубіць. Яна каштуе, такая рамка, у фірмовай краме Thermalright, ну, калі купляць яе там у Кітаі дзе-небудзь, то каля 5 еўра. Па-мойму, я зусім яе на нейкай прамоцыі узяў, год прайшоў, усё збіраўся зняць відэа, і толькі зараз адайшлі рукі. Тут в комплекце было написано, што мусіла быць тэрмапастачка, але яе не было. Ну і такі ОЕМ. Некаторым людзям прыходзілі такія ў коробачцы, гэтыя комплекты з рамкай, там была тэрмапаста. У мяне не было, але гэта можа быць за цаны, таму што такая коробачка недзе 7 еўра каштавала. Ну, лічваюць, што там 2 грамы той тэрмапасты. Асоба гэта ніякую ролю не адыгрывала. Што нам трэба зрабіць? Мы открываем сокет. Аккуратненько эту штангу откидываем. Калі у вас працэсара тут яшчэ не стаіць, абавязкова пастаўце яго, таму што калі вы нешта тут скінеце на піны, пагніце іх, ну, будзе праблема. У нас же все проста. Адкручваем усе гэтыя шрубы. Адразу па крыху. Яны тут даволі мягка адкручваюцца, нават дзіўна. Канешне, сам сокет трэба захаваць, таму што калі якія пытанні, ну, можна будзе, в прынцыпе, прадаць сістэму з этой рамкай, нічога дрэннага не будзе, але на всякі выпадак, асабліва калі ёсць гарантыя, лепш яго не выкідаць. Это Міка тут канцэрты всякія устраивае, не звяртайце ўвагі. Мне не зусім зручна з-за камеры адкручваць, ну, неяк прызвычаюся. Крышачку павольней, канешне, чым можна было гэта зрабіць. Ёсць. Не зусім. Недзе яшчэ трымаецца. Шестигранник ідзе ў комплекте. Так, тут уже поднимается. Тут так само. Гэтыя рамкі бываюць у чырвоным і чорным варыянце. Яшчэ зараз новыя зрабілі тыпу такія эстэтычныя, якія як трафарэт для нанясення тэрмапасты, каб тэрмапаста не падала у сярэдзіну працэсара. Усё гэтыя выразы зараз пакажу. Ну, вось наш сокет.
адклалі. Там ляжаць ад кулера мацавання яшчэ. І ставім саму рамку. Тут трохкутнічак паказаны, з трохкутнічкам глядзім на працэсары. Вось трохкутнік, вось трохкутнік. Пабачаны. Ну, можа, дрэнна відаць, хаця там і на малым экранчыку, я думаю. Ну і все, мы бярем яго, эту рамачку, і вось так опускаем. Бачыце, якая прыгажосць становіцца. Працэсар недзе на паўміліметра выступае над ёй, але стало адразу все прыгоженька і эстэтычненька. Закидываем сюды винты комплектные. Затягивать будем их по диагонали. Я сбил кулерную эту фишку. Ну, в принципе, все, можем закручивать. Почнем за это. Полоборота. Нет, так приблизно. Зараз было дзіўна, чамусьці вось гэта шуба. О, яна не потрапіла. Так што трэба праверыць, чаму. І гэта таксама. Лайфхак. Адматаць трэба назад вінт. Пакуль ён не шчопне, і толькі тады закручваць. Толькі тады наперад. Так, ну все. Зажим крыху ёсць, акуратненько, акуратненько, нікуды не спяшаючыся. Так, ну і зараз по дыяганалі заціскаем. Стало значно прыгажэй. Зверніце ўвагу. Ёсць. Ну і зараз можна вярнуць нашыя мацаванні под кулер. АМ5. Тут еще повинно быть простенько. Никаких проблем. Наступное відео буде про нанесення термопасти. Тут мы это все подожмем. Ну, в принципе, ўсё. Скончана задача. У нас вось тут ужо няма гэтых шчылін вялікіх, нічога туды падаць у працэсар не будзе. Ну, яно, тэрмапаста не страшна, калі яна звычайная, надэлектрычная, але тым не менш, ну, непрыемна адтуль гэта выкавырваць усё. Ну, недобра выглядае. Ну, вось, так глядзіцца гэта рамка. Паўтаруся, што яна толькі мае у выпадку за М5, за МД толькі эстэтычны сэнс.
А практычны сэнс вялікі яна мае з працэсарамі Intel на 1700 сокеце. Дзякуй вялікі за ўвагу. Глядзіце наступныя відэа, каментуйце, падпісвайцеся, ставце падабаечкі, рэкамендуйце мае відэа сваім знаёмым, каму гэта можа быць цікава. Да новых сустрэч!